Доброй раніцы, сябры. Прывітанне ўсім. Кася, ты што, не гатовая? Да чаго? Ну як жа, у нас сёння піжама-паці. Я свою пижаму учора ў пральню паклала, так што вось у мяне будзе коўдра паці. Ну і выдатна, тады пачнем нашу паці з бойкі падушкамі. Чакай. Дзяўчынкі і хлопчыкі, усім добрага. А што гэта за прывід? Гэта ж я, Лесік. Бачу, але чаго то ў коўдры? Праграма ж ужо пачалася. Ой, Вітай, Лесік, а ты чаму не ў піжаме? Біята, а вось ад цябе я не чакаў. Чаму вы нашых гледачоў вучыце? Даўно ўжо трэба было заправіць ложкі, пераапрануцца і пачысціць зубкі. а мы ўсё гэта і зрабілі. Лесік, у нас піжама-паці, таму мы так і апрануліся. А чаго, Кася, ў коўдры? Ты гэта стыль такі. І вы ў такім выглядзе сабраліся нашу перадачу весці? А чаму не? Ну неяк гэта нязвыкла. Ідзі і ты пераапраніся. Тады мы ўсе незвычайна выглядаць будзем. І пачнецца бойка падушкамі. Лесік, а ты ведаеш, што некалі піжаму апраналі не толькі для сну, У краму ў ёй хадзілі. нават на пляж. Піжама паходзіць ад англійскага «паджамас». Мне падаецца, англічане вельмі строгія, каб дазваляць сабе насіць яе не толькі дома. Так, але на самой справе слова піжама паходзіць са старажытнай мовы і значыць шырокія штаны ў палоску. О, у мяне такая была раней. Вось, паслухайце. Лічыцца, што падчас чарговай паездкі ў Азію еўрапейцы заўважылі такі цікавы варыянт адзення для сну і вырашылі запазычыць яго сабе. Але ж для сну... Лесік, не замінай, дай даслухаць. Піжамы сталі рабіць модныя дызайнеры, і ў адзін момант яны перасталі быць адзеннем выключна для сну. У піжаме разгульвалі па кватэры раніцай і ўвечары, нават прымалі ў ёй гасцей. Прапановую цяпер заўсёды перадачу ў піжамах весці. І паспаць можна будзе болей. Напэўна, трэба хутка бой падушкамі правесці, а то і нехта сапраўды выкарыстае коўдру па прызначэнні. А ў мяне яшчэ лепшая прапанова. Давайце разам зарадку рабіць, а дапаможа нам у гэты мультфільм. Што? Мульцік, кажу, зараз глядзець будзем. Далучайцеся, дзяўчынкі і хлопчыкі. Так, ага, яшчэ желацін. Недзе быў. Бачыш, Лесік, Кася сапраўды нешта гатаваць сабралася. А я падумаў, яна спаць ізноў пайшла, пакуль мы за цукрам хадзілі. Так, вода хутка закіпіць. Цукар прынеслі? Вось, а што ты гатаваць сабралася? Вішнёвы джэм. Вішнёвы? І рэцэпт знайшла? Дапамагчы? А дзе ж ты вішню знойдзеш? Як дзе ў лядоўні? Вішня ў мінулы раз скончылася, калі мы марозіва гатавалі. Ну, тады з клубніцаў канфітюр будзем рабіць. Бята, прынесі, калі ласка. Мы ж учора ўсе клубніцы паелі. Ты некалькі разоў за дабаўкай бегала. А з чаго ж тады я буду гатаваць? Вось і я ў цябе пытаюся. Трэба ў краму ісці за ўсімі інгрэдыентамі. Дакладна сёння я нічога ўжо не паспею зрабіць. Так, Кася, перад тым, як гатаваць, лепш усе прадукты праверыць. Гэта я ўжо зразумела. Не хвалюйся, у наступны раз абавязкова прыгатуем самае лепшае варэнне ў свеце. А гэта якое? Мы аднойчы з бабуляй рабілі варэнне з дзьмухаўцоў. Як гэта з дзьмухаўцоў? Я лічыў, што гэта шкодная расліна. Можа, газон яна і псуе, але для здароўя дзьмухаўцы вельмі карысныя. А варэнне з іх смачнае? Я наступным разам прынесу пакаштаваць. Калі спадабаецца, паспрабуем яго зварыць. Дамовіліся. А што зараз будзем рабіць? Прапаную чарговую серыю прыгод капітана Врунгеля паглядзець. З задавальненнем. П'ята, а што гэта ў цябе за такая цікавая вазачка? Гэта незвычайная вазачка. Гэта мой успамін аб мінулым леце і аб адпачынку ля мора. Ого! Вельмі цікава, як гэта ўспаміны пра мора можна ў вазачцы змясціць. Вельмі проста. Тут ракавінкі і каменьчыкі. Калі я бяру іх у рукі, то адразу ўспамінаю аб выдатным адпачынку. Ой,
Ой, п'яточка, а чаму у цябе ракавінкі з лічбамі? Гэта што, нейкія таямнічыя марскія знакі? Ці можа код ад якога-небудзь скарбу, схаванага на дне мора? Ну, Кася, ты фантазерка. Табе б кнігі пісаць фантастычныя. І я тое ж кажу, як придумаєш, то... Зараз я растлумачу, што гэта за таямнічыя лічбы. На самой справе гэта гульня. Мы з сябрамі кожны дзень на пляжы гулялі. І ў чым яе сутнасць? Мы па чарзе прыдумывалі цікавыя пытанні на якую-небудзь тэму і задавалі іх сваім сябрам, а яны на іх адказвалі. А лічбы гэта нумары пытанняў. Цікава, цікава. Мне падабаецца такая гульня. Выдатна ж вы придумали. А давайте і мы з вами зараз пагуляем. Я прынесла ў студыю ўсё для адпачынку ля вады. Чым не тэма для нашай гульні? Тады моя ракавінка пад нумаром 3. Слухай пытанне. З кім дзецям дазволена адпачываць ля вадаёмаў? Ну, вядома, што сваімі сябрамі. Лесік, дзеці не павінны знаходзіцца ля вады Без дарослых. Правільна, бо ў выпадку небяспечнай сітуацыі дзеці не змогуць дапамагчы адзін аднаму, а даросламу чалавеку гэта пад сілу. Цяпер моя чарга, нумар 1. Пытанне табе, Кася. Ці можна плаваць на надзьмутых матрацах? Вядома, можна. Гэта ж так весела. Нават калі не ўмееш плаваць? Ну, напэўна, не. З матраца можна зваліцца ў ваду. А калі не ўмееш плаваць, то лёгка патануць. Таму гуляць такім чынам можна толькі побач з дарослымі. Правільна, Лесік. Кася, яшчэ адна спроба ў цябе. Нумар 2. А пытанне пад нумарам 2 гучыць так. Чаму нельга на вадзе штурхаць сваіх сяброў, паднырваць і цягнуць за ногі? Кася так любіць рабіць, але ж гэта небяспечна. Так можна наглытацца вады. Малайчына, Лесік. Кася, а ты паабяцай больш так ніколі не рабіць. Больш не буду. І гэта мне было пытанне. Ну, прабач. І яшчэ адна спроба ў цябе. Яшчэ раз выбірай пытанне, Кася. Так, нумар 5. Скажы, Кася, дзе трэба купацца? Гэта я ведаю. Трэба выбіраць абсталяваныя пляжы і там, дзе ёсць выратавальная станцыя. А я магу дадаць, купацца ў незнаёмых месцах ні ў якім разе нельга. На дне могуць быць розныя небяспечныя прадметы, палкі, шкло. Аб іх можна параніцца. Малайцы, вы добра адказваеце на пытанне. Я нават не ведаю, хто пераможца ў нашай гульні. Апошняе пытанне можа вырашыць. Нумар 4. Працягніце прыказку. Сонца, паветра і вада Нашы лепшыя сябры. І гэта правільны адказ. І вы, Кася і Лесік, сапраўдныя сябры, таму што дапамагалі адзін аднаму адказваць на пытанні. Мы абое пераможцы, так? Так. І цяпер мы ведаем усе правілы паводзінаў ля вады. А перад тым, як ісці на пляж, прапаную мульцік яшчэ адзін паглядзець. Давайте. Ну што, гатовыя? Яшчэ толькі за бутербродамі на кухню трэба забегчы. І бутэльку вады чыстай наліць. Але спачатку давайте развітаемся з нашымі гледачамі. Цікавага і насычанага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.